Сесію здав, сяджу, гуляю у комп'ютер. Бягу на чергову місію, нікого не чіпаю, а тут раптом у голові. Я стаю таки у шоку і не розумію, що мені робити. І я узгадав, що зосталося зовсім мало часу. Амаль 21 лютого, а я ще нічого не зробив. І усе ж таки я вирішив взятися за працю. Я думаю, треба почати з історії узникнення гэтага самого дня. Міжнародний дзень роднай мовы. Гэта адмысловы дзень, абвешчаны на 30-й сесіі ЮНЕСКО па прапанове такой краіны як Бангладеш. І з 1999 года гэты дзень мае на мэце заахвочвання моўнай разнастайнасці і шматмоўнай адукацыі. А таксама спрыянне ўсведамленню моўных і культурных традыцый, якія грунтуюцца на ўзаемаразуменні, цярпенні і дыялогу. Крывавая глеба паслужыла для прыняцця гэтага дню. А менавіта 21 лютага ў 1952 годзе загінула 5 студэнтаў, Карл, 5 студэнтаў, якія змагаліся за наданне бенгальскай мовы статусу дзяржаўнай у тагачасным Пакістане. Цяпер паговорым пра становішча нашай мовы ў нашай краіне. Хоць гэты графік і стары, але ён паказвае агульную жахлівую тэндэнцыю. І гэта толькі адукацыя, а пра медыа-кантэнт я ўвогуле маўчу. Вось ты такі стаіш і думаеш, што мне ў гэты дзень зрабіць для мовы. Старанна праглядаеш свае скілы і думаеш, што мне ўпампаваць, каб атрымаць шчыт абаронцы беларускай мовы. А аказваецца, у гэтым няма нічога складанага, проста трэба рабіць тое, што і рабіў, толькі па-беларуску. І напрыканцы гэтага роліка хацелася бы пажадаць, каб вакол вас была больш беларускай мовы і больш анімэ у гушцы Анібел. Калі спадабаўся гэты ролік, можаш паставіць падабайку, зрабіць перапост гэтага роліку і, як заўсёды, яшчэ пачуемся.